Лукашенко – доктар у 6-й менскай больніцы, якая нагадала чэхаўскую палату нумар 6. Тыкае, павучае і разважае пра пратэсты. Узурпатар увесь у белым і ўпершыню ў масцы. Але гэта не перакрые крыві, якую мае на сумленні. Здымала ў каронавірусным аддзяленні нават Наташка Масандра. Прабачце, Эйсмант. На тэлефон. Вітаю, спадарства, Сергей Падсасонны, студыя Белсат цягам наступнай гадзіны. А пачнем з гэтага шапіто, каб забыцца, як у страшным сне, ды потым са спакоем падняць іншыя тэмы выдання. По глазам вижу, новый у нас человек. Все в этих комбинезонах я уже по 10 раз со всеми поздоровался. Мария Ивановна. Это здесь ты лечишь людей. Это красная зона, у нас отделение. То есть одевать маску? Да. Все пациенты с коронавирусной инфекцией, на сегодняшний день 63 человека, а глюкоз, дальше идет чистая зона, и дальше следующий второй. Ну, показывай, как ты лечишь. Так забастовка, чего вы побудете? Я не понимаю. Это не по-нашему. Я говорю, вот те люди, которые переболели, они уже никогда бастовать не будут. Потому что мы пережили то время, когда, как говорится, держал хозяйство, там не давали зарплату, приходилось и давали продукции, и детей надо было кормить. Так что мы это не понимаем, что творится. То, что создано, надо приумножать и укреплять. Ну, они молодцы у нас, конечно, надо их под контролем всегда держать, но молодцы. Не зря же поляки говорят, а врачей нет. У них же беда вообще. Мы ваших врачей заберем. Я же не знаю, сказали, едьте, но назад я вас не пушу. Нам надо своих лечить, вон, больных. Ну, мы готовы и им помочь. Но только давайте по-человечески. Вам надо, мы вам отправим бригаду, мы вам поможем. А вот так шпынять нас не надо, мы не работаем. Згадваецца спадарства з фільма «І цябе вылечаць, і мяне вылечаць, нас усіх вылечаць». Як пакуль лячыць трэба Беларусь ад бяспраўя і гвалту. У Менску адбываецца судзілішча за надпіс памяці забітага Александра Тарайкоўскага. Яшчэ ў верасні менчукі напісалі на асфальце каля метро Пушкінская «Не забудзем». Цяпер ім пагражае да 10 гадоў зняволення. А на працэсе абвінавачаныя сядзелі ў клетцы. Гэта 25-гадовая Марыя Бабовіч і 26-гадовы Максім Паўлюшчык. І ўсё гэта тады, як справы па факце забойства Тарайкоўскага ўсцяж няма. У нас в любом случае полное возмещение имущественного вреда, чистосердечное раскаяние. Соответственно, суд уже связан нормами Уголовного кодекса, которые говорят о том, что наказание не может быть назначено более половины от максимального срока наказания по конкретной статье Уголовного кодекса. То есть на практике? Ну, фактически, на сегодняшний день у нас получается максимальная 5 лет стало. Я не считаю, что за надпись должны сажать людей, в принципе. Потому что то, что они написали на асфальте, это не считается нецензурной лексикой. То есть, и все центры «Весна», там они пишут то, что, люди не должны сидеть за это. Я считаю так. И это известие, мы все в надежде были о том, что он выйдет на свободу, Справедливость есть какая-то. Надпись была нанесена синей водоэмульсионной краской, которая смывается сразу же водой. Изначально Горемавтодор нам насчитал 263 квадратных метра замены плитки и выставили нам ущерб в размере 10 178 рублей. Потом, на следующий день, когда уже их задержали, краски уже не было на асфальте. На что нам сказал Горемавтодор, что они произвели замену. Хотя замены таковой не было. Она была просто замазана серой краской какой-то. Потом нам спустя какое-то время выставили уже другой ущерб, 7500 на двоих им получается. И на сегодняшнем заседании сказали 211 рублей на двоих. Государство, то есть оно борется с этим всем, что сейчас происходит у нас в стране. Но у людей одна позиция, никто не хочет отступать. Просто, надо, чтобы поменялась власть, я считаю, потому что, весь народ не может сидеть. То есть в стране тогда кто будет работать вообще, кто будет, жить? Увесь народ не можа сядзець, але дзяржава рознымі спосабамі спрабуе
гэты эксперымент прывесці ў дзеянне і пасадзіць хіба ўвесь народ, хто нязгодная. Была за кратамі таксама ўжо былая выкладчыца Наталья Дуліна, дацэнт Менскага дзяржаўнага лінгвістычнага універсітэту. Такія людзі, якія выказваюць свой пратэст, аказваюцца дзяржаве непатрэбныя. Таксама падтрымаў выкладчыцу дацэнт гэтага ж універсітэта Юрый Стулаў, пакуль яшчэ працуе. Але і Юрый Стулаў, і Наталья Дуліна ідуць іншай дарогай, далучаюцца да каардынацыйнай рады. Чаму так адбываецца і што ў гэтай радзе, каб нешта змяніць у Беларусі? З намі на сувязі спадарыня Наталья Дуліна, вітаю вас. Добрый день. Спадарыня Наталья, чаму каардынацыйная рада, чаму гэты шлях? Ну, вы знаете, я вошла в расширенный состав Координационного совета еще раньше, когда всех белорусов пригласили, кто хочет, принять активное участие в том, что происходит, в том движении, которое происходит, и в том, чтобы провести честные выборы, пересмотреть результаты, которые мы получили на выборах. Ну а затем мне было предложено уже после того, как я была уволена и провела 14 суток в СИЗО, мне было предложено включиться в работу основного состава Координационного совета. Я с удовольствием согласилась, поскольку образование, система образования – это моя профессия, я в ней работала почти 30 лет, и я бы очень хотела что-то сделать для страны именно в этой области. Але вы звольненыя, і таксама у вашу падтрымку стаў дацэнт Юрый Стулаў. Ён сказаў у адным са сваіх інтэрв'ю, што калі глядзець на нашу моладзь, то на нашых студэнтаў, то верыць, што будзе лепш. А вы, спадарыня Наталья, калі глядзіце на вашых студэнтаў, на нашу моладзь, верыце ў будучыню Беларусі, як гэта выглядае? Да, конечно, я верю в будущее Беларуси. Я вижу, что студенты всерьез верят в то, что они могут изменить ситуацию в стране. Они в это верят. Они считают, что студенчество является ядром протестной борьбы, протестного движения. И я всячески их поддерживала и поддерживаю. Вось ваш універсітэт, Менскі дзяржаўны лінгвістычны, ён стаў такім сімвалам беларускага студэнцкага пратэсту. Ну і таксама вы, як выкладчык, которые таксама выходзілі ўвесь час, пратэставалі. Вынік мы гэтага бачым. А што сёння у МДЛУ адбываецца? Ці пратэсныя настроі сціхлі, ці яны іх не спыніць? Я думаю, что мы не можем остановить протестное движение, оно продолжается. Оно продолжается в несколько ином формате. Это связано с тем, что в связи с ухудшением ситуации с коронавирусом сейчас практически весь университет переведен на дистанционное обучение. То есть очень многие, и в скором времени, я надеюсь, что все будут переведены именно на обучение онлайн. И поэтому, конечно, университет опустеет. Но студенты нашли другие форматы своего протеста. Он переместился в интернет. И студенты показывают, что они не намерены отступать. Они проявляют солидарность и со своими коллегами из других вузов. И я знаю, что и в других вузах поддерживают это движение, и мы надеемся, что оно не прекратится, оно будет продолжаться, и студенты в этом смысле очень последовательны. Вось вы закранулі сітуацыю з каронавірусам. Сёння таксама з'явіліся здымкі з вашага універсітэту, здымкі, якія сведчаць пра тое, што студэнты звярталіся да рэктара, каб асобы, якія хворыя на каронавірус, не здавалі экзамен у аўдыторыях, каб яны здавалі гэты экзамен дыстанцыйна, але рэктар не дала такой згоды. І ў выніку гэтыя,
цэлы натоўп студэнтаў і хворых і здаровых разам вымушаныя былі быць у гэтай аўдыторыі. Як гэта ўсё назваць, калі літаральна 2 дні таму памёр студэнт у акадэміі музыкі ад каронавірусу? Чаму адбываецца такі здзек над гэтай моладдзю? Ці гэта нейкая помста уладаў універсітэту? Да, я слышала такое мнение, что это что-то вроде мести, да, студентам за то движение, которое они продолжают. Я не знаю, как объяснить это, поскольку вот я вспоминаю, что еще весной, когда была первая волна коронавируса, не сразу, но тем не менее университет перевели на дистанционное обучение. Экзамены мы принимали дистанционно. То есть у нас уже есть опыт, мы прошли уже через это. И я не вижу технических причин, которые бы препятствовали вот этому онлайн-формату. Ну, говорить о том, что это месть, не знаю. Я просто не знаю, у меня нет информации. Я не знаю, как это можно расценивать. Я могу только сказать, что я убеждена, я это вижу и на своем примере, и вообще. Я вижу, что ректор, безусловно, полностью подчиняется правительству и власти. И, конечно же, в тех решениях, которые наше руководство университета принимает, наверняка они не свободны, а действуют согласно приказам сверху. Вот это единственное, в чем я не сомневаюсь. Почему таким образом происходит, к чему это приведет и какие цели преследует наша власть, не знаю. Может быть, это одно из действий в рамках ужесточения, которое мы видим с переходом, например, вот сейчас судебная система всевозможные нарушения расценивает как уголовные, и, естественно, это совершенно другие сроки и совершенно другая история. Возможно, это тоже какие-то действия, которые должны задавить этот процесс. Опять-таки, я не могу говорить об этом с уверенностью, но не исключено, что те, кто высказывает такие опасения, правы. Будзем спадзявацца, што некая хлусня не задавіць пратэсты, не спыніць праўду. А вы, спадарыня Наталья, хутка вернецеся ў свой універсітэт і будзеце там працаваць дацэнтам і далей, працягваючы сваю кар'еру, бо вы не адзіная, на жаль, выкладчыца, якая страціла сёння сваю пасаду. Сярод іх таксама і мая выкладчыца з Гомельскага універсітэту Наталья Владимировна Суслова. Ёсць і настаўнікі ў школах. Ну і, власна кажучы, мяне ў 2008 годзе з Гомельскага універсітэту таксама звальнялі. Пагэтаму усе мы разам і усе мы ідзем да адной мэты. Дзякуй вам за гэтую размову і дзякуй за тое, што вы робіце. Наталья Дуліна, дацэнт, звольненая выкладчыца МДЛУ і сябра каардынацыйнай рады гаспадарства, была з намі на сувязі. Паводле словаў расійскага палітолага Дмітрия Арэшкіна, Лукашенко прыняў для сябе рашэнне будаваць Венесуэлу. А вось Святлана Ціхановская сустракаецца з сусветнымі лідарамі і ўжо атрымала запрашэнне ад амерыканскага прэзідэнта-электа Джо Байдена. Пра гэта яна распавяла ў эксклюзіўным інтэрв'ю нашай калезе Аліне Коўшык. Таксама Святлана Ціхановская асаблівым чынам адзначыла нашых журналістаў. Кацярыну Андрэеву, Дар'ю Чульцову і Ігара Ільяша, якія цяпер знаходзяцца за кратамі, за тое, што сумленна выконвалі свае працоўныя абавязкі. Прежде всего, я хочу вспомнить ваших корреспондентов, которые сейчас находятся в тюрьмах только за то, что они хотели рассказать правду. Это Екатерина Андреева, Екатерина Чульцова, Игорь Ильяш, которые поплатились только за то, что у них была надпись «Пресса» на их жилетах. Вот. Это, конечно, я уже делала обращение ко всем,
Я делала видеообращение к журналистам о том, что даже в войну надпись «пресс» — это была табу. Но сейчас, к сожалению, беззаконие касается всех. И спасибо вам за то, что вы освещаете, за то, что не боитесь. Как бы там ни было, сколько бы ваших людей не посадили, вы все равно не боитесь освещать правду, берете на себя тоже такую большую ответственность, рассказывать о событиях в Беларуси. Мы вас смотрим. Вас смотрят все в Литве и в Польше, и вообще много где я видела, что смотрят Белсат, потому что вы правдоподобно и постоянно освещаете события в Беларуси. И также через ваш канал я бы хотела обратиться ко всем белорусам. Вы знаете, что, несмотря, может быть, на временное затишье, что мы немножко подустали, верьте, мы все равно побеждаем, потому что там боятся больше, там устали еще больше. У нас мы объединились, а у них, наоборот, разлад. Помните, что весь мир с вами, весь мир с нами, и они ошеломлены нашей самоорганизованностью, нашей взаимовыручкой и выказывают свою солидарность, и вместе мы обязательно победим. А цяпер дакументальнае сведчанне таго, як збіваюць затрыманых пратэстоўцаў у аўтазаках. На відэа, якое трапіла ў распараджэнне аб'яднання былых сілавікоў Беларусі, Байпол, бачна, як у салоне аўтамабілю знаходзіцца каля дзясятка сілавікоў у балаклавах. Людзі ж стаяць на каленях. Іх збіваюць і прыніжаюць. Кадры са службовай камеры АМАП. После этого со всех проэтапов. Смотрите, что у него зачем меня ломаться? Я же ничего не делал. Я уже не лазил, братан. Ты попроще. Хватит присаживаться. Мы с рюкзак смотрели. Скажи, пожалуйста, точку свою. А здесь у тебя 077, нормально? Нормально было прыгать? Прыгать нормально было? Да, прыгать. Куда ты прыгал? Руки завязаны краской. Держи официально. В городе творится не получил. Кому сопротивлялся? Подскочили, Привет, 078. Я вообще на спинеру. Как обычно. На связи. А телефон твой где? Принял. Там у одного есть чатики разные, модные. Серый портфель, там какие-то записи. Домовой чат. 285 на связи. Жахлівыя кадры, якія відавочна зробяць гаспадарства сведчаннем у будучых судах, у справах, якія абавязкова чакаюць тых, хто стаў на бок злачынства, на баку злачыннай улады. Гэтыя кадры і тое, што адбываецца за
мурамі ічу, за мурамі вось такіх катавальняў аўтазакаў мы сёння абмяркуем у студыі, і маімі гасцьмі Ігар Лобан, ініцыятыва «Байпол», гэтая самая, якая паказвае нам гэтыя кадры, гэта ініцыятыва, якая аб'ядноўвае супрацоўнікаў усіх сілавых структур Беларусі, таксама былы следчы па асабліва важных справах следчага ўпраўлення СК па Гарадзеншчыне, маёр юстыцыі, і Александр Андрэяў, стваральнік тэлеграм-канала «Ворша для жыцця», сябра штабу Святланы Ціханаўскай у Воршы, сёння палітуцякач. Вітаю спадарства. Добрый день. Добрый день. Спадару Ігар, можа на пачатку да вас з'яўленне вось такіх інсайдерскіх кадраў знутры, меркавана з камеры саміх сілавікоў. Заўсёды вялікае пытанне, як выглядае сёння сітуацыя ў гэтай сістэме. Гэтая сістэма ўжо хістаецца, гэтая сістэма ў расколе, там пануе страх, яна хутка разваліцца. Як гэта выглядае? Ну, добрый день еще раз. Значит, на данный момент хочу сказать, что в системе есть 3 вида силовиков. То есть это те, кто не согласны, те, кто согласны, и те, кто не знает, как быть дальше и что делать. Поэтому я не скажу однозначно, что система рухнет прямо вот завтра, но мы идем к этому, и это очевидный конец этой системы. А гэтыя кадры, як мы пабачылі цяпер знутры з аўтазаку, відавочна, што гэта не маглі зняць выпадковыя людзі. Відавочна, што гэтыя кадры не маглі зняць ахвяры, которые сядзяць там на каленях і над якімі здзекуюцца. Ці як гэта выглядала, як здабываюцца такія кадры? Ці гэта уласная ініцыятыва сілавікоў, якія звярнуліся да вас і далі гэтыя кадры? Ці гэта тое, што можна купіць, а гэта азначае, што самыя ж сваіх і прадаюць за грошы? Як гэта? Ну, безусловно, это не продажа, то есть это инициатива тех, кто прислал нам это видео, и, соответственно, мы после проверки проверили, что это видео действительно сделано в тех условиях, в которых оно снималось, опубликовали сегодня в нашем телеграм-канале. Это инициатива именно сотрудников правоохранительных органов. К сожалению, наверное, я не буду называть источник получения этой информации, естественно, в целях безопасности, но информация получена оттуда, изнутри. Не за деньги, а именно с инициативы. Ну, вось, уласна кажучы, спадар Александр, вы пабывалі там унутры, па тым баку, але ў якасці ахвяры гэтай сістэмы. Усё у вас пачалося з таго, што вы далі інтэрв'ю Сергею Ціханаўскаму, так, «Страна для жизни». Потым вы пачалі рабіць свой тэлеграм-канал «Ворша для жизни». Потым сталі у штабе працаваць Святланы Ціханаўскай у Воршы, і пасыпаліся суткі адныя за другімі. Усяго назбіралася 40 сутак у вашым выпадку. І вось гэты момант, калі вы патрапілі за краты, што там адбывалася? Ці гэта штосьці падобнае, што мы бачылі ў гэтым аўтазаку, ці гэта штосьці іншае? Это что-то подобное, что было в этом автозаке. Все обычно началось у нас это 9 августа, 8 вечера. То есть я уже 9 августа находился в ИВС. Меня задержали 31 июля. 9 августа, 8 вечера мы слышали, как за дверью камеры били, избивали людей, были слышны крики. Стали в камеру поступать избитые люди. Это Варшанская ИЧУ? Варшанская ИВС, да. Стали поступать избитые люди, они были в крови, с синяками. Их уже, как люди рассказывали, избивали и при самом задержании, и внутри здания ИВС. Заставляли петь гимн, целовать дубинки, чтобы их не били. Такое вот происходило. Люди были задержаны по различным причинам. То есть некоторые рассказывали, что просто вышли с магазина, их задержали. Задерживали водителей такси. Задерживали просто проходящих людей мимо. То есть отключили интернет в стране у нас. Молодежи стало скучно без интернета, решили выйти на улицу погулять. Дала была команда ФАС, после 8 вечера всех брали, всех забрасывали. Конкретно, калі гаварыць пра вас, то гэта было не адно затрыманне, за што, напэўна, таксама вядома, за працу на гэтым тэлеграм-канале. Чым вам пагражалі? Што вам казалі там? Чаго патрабавалі? 12 августа у меня закончился срок своего задержания. 12 августа меня выпустили.
Как только я сделал один шаг на улицу, ко мне подошел заместитель начальника РУВД и попросил меня пройти в здание. Я спросил, зачем? Он говорит, получить платежку за содержание ВВС. Вам ее ж не дали? Я говорю, нет, не дали. Я зашел в здание ВВС, и мне сказали, что я ругался матом в адрес действующей власти, и добавили еще 15 дней ареста. Когда я следователю спросил, ну, так же оно не делается, я же этого не делал, как так? Давайте видеокамеры посмотрим. А он говорит, а у нас не работают видеокамеры. Ну, там же они людей бьют, им же не нужны записи. Я говорю, ну, вы же неправду пишете. Как вы можете писать неправду? Он говорит, ну, заместитель начальника на тебя написал заявление. Как я не могу доверять своему начальству? Он же сказал. То есть они делают все указы сверху. Даже не своей головой не думают, не рассматривают. Ну, мяркую, што людзі, якія працуюць у сістэме, добра разумеюць, што яны робяць злачынствы, што тое, што адбываецца, гэта таксама злачынства. Спадару Ігар, хіба разуменне такое ёсць? Вы цяпер у кантакце сталым з гэтымі людзьмі. Частка гэтых прадстаўнікоў сілавых структураў перайшла на іншы бок. Вельмі шмат людзей звольнілася. Зрэшты, тут пытанне, якая колькасць гэтых асобаў, можам ужо гаварыць? Гэта дзесяткі, сотні асобаў. Мы, очевидно, можем говорить про сотни однозначно. Этот вопрос несколько латентен, поскольку не все уходят громко. Очень многие пишут рапорта и просто уходят из системы, не заявляя об этом, хотя причины увольнения действительно политические. Вось следчы Андрэй Астаповіч, які дастаткова вядомы ў медыях, які таксама перайшоў на бок людзей, на бок беларусаў у гэтай справе, ён кажа пра тысячы. Ці мы можам тут казаць пра тысячы, і хто гэтыя тысячы? Ці часта не атрымліваецца, што гэтыя тысячы гэта людзі пенсіянеры, альбо тыя, хто ўжо ўсё атрымаў ад сістэмы і не мае чаго згубіць? Маюць кватэры, маюць дамы збудаваныя, цяпер можна і пакінуць гэтыя структуры. Нет, почему же? Мы не можем говорить именно о там, пенсионерах, о тех, кто получил свою выслугу. Нет, уходят люди, которые и не дослужили, и у которых те же кредиты есть. Это одно из таких оснований, по которым сотрудники говорят, что я же не могу идти, у меня там кредит, еще какие-то вопросы, там контрактные мне надо выплатить. Но люди увольняются, это на самом деле есть. И я скажу, что речь идет не только о системе МВД, это и Следственный комитет, и прокуратура. В том числе у нас есть сведения и о Комитете государственной безопасности. То есть люди уходят и оттуда. Но мы, как инициатива Байпол, не призываем именно к увольнению. Мы сотрудничаем с людьми, которые остаются в системе, которые просто не готовы на этот шаг выйти из нее, которые остаются там, но которые готовы с нами работать, готовы сотрудничать и готовы делать все, чтобы этот режим пал. То бок гатовыя служыць, уласна кажучы, беларусам. У мяне пытанне да спадара Александра. Як бы вы хацелі, якім бы вы бачылі пакаранне для тых злачынцаў, якія, уласна кажучы, затрымлівалі вас, з-за якіх вы бацька дваіх дзяцей і вы чакаеце чарговае дзіця. Як у гэтай сітуацыі, вось, што б вы хацелі пабачыць для гэтых злачынцаў? Якое пакаранне? Если честно, я хотел бы, чтобы они прошли те же круги ада и те же унижения, что прошли обычные люди. Все, кто бил, чтобы их также избили. Все, кто издевался, чтобы над ними также издевались. Чтобы не было этих всех унижений, так скажем. Мяркуеце, будзе справядлівае пакаранне? Чтобы они сидели в тюрьме. Ну, Спадар и чтобы Ігар. их не расстреляли. Вось Чтобы гэтыя они сидели и работали. сведчанні гвалту, которых вельмі шмат, ці гэта азначае, што гэтыя асобы будуць пакараныя? Конечно. Я уверен и могу заявить, что Бо они як будут пакуль яны наказаны. паводзяць сябе вельмі ўпэўнена. Сложилась такая ситуация, что некоторые из них пришли в своей голове к такому выводу, что дороги назад нет и будут держаться до последнего.
Ну, вот. Но в действительности мы победим, и справедливый суд будет. Лица, которые совершили эти преступления, будут привлечены к ответственности. Вы самі гаварылі пра тое яшчэ раней, што калі сілавікі адчуюць, што сістэма хістаецца, то яны перайдуць на бок народу, што яшчэ сістэма не хістаецца. Сомневающихся много, как я уже говорил, много. Но кто-то чувствует до сих пор поддержку России, кто-то... І збіраецца туды ехаць. Конечно, конечно. Но поддержка России, на мой взгляд, скоро закончится. И мы медленно, потихонечку, но идем к тому моменту, когда система обрушится и люди побегут более массово. Спадар Александр, вы сёння ў бяспецы, вашая сям'я таксама, але назіраеце за тым, што адбываецца ў Беларусі сёння. Якія думкі ўзнікаюць? Я уверен, что победа близка. Это видно по тем действиям, что сейчас делают власти. Они уже, так скажем, все более жестко и жестко начинают бить, избивать и задерживать людей, сосать уже в тюрьму просто за то, что они выходят, уже уголовные дела начинают клепать. Они боятся, страх. Вось калі мы глядзім на тое, як дзейнічаюць прадстаўнікі сілавых структураў, на якую адказнасць гэтыя дзеянні цягнуць? Ну, совершенно очевидно можно говорить на примере того же города Минска о статье 128 Уголовного кодекса Республики Беларусь. Это преступление против человечества. Мы видим, что запятнали себя все РУВД, то есть людей били во всех РУВД, что говорит о приказе, который был отдан как минимум на тот момент главой Минской милиции Кубраковым, который сейчас возглавляет МВД. Но по нашим сведениям этот приказ был отдан еще выше. Ну, вот, поэтому мы потихонечку собираем сведения, мы документируем совершенные преступления, и после победы я обещаю, что все виновные понесут ответственность. І будзем гэтага трымацца. Напрыканцы нашай размовы, спадар Александр, вы хацелі яшчэ перад эфірам, мы размаўлялі, вы прасілі нешта сказаць, калі ласка. Хотел бы сказать огромное спасибо Сергею Тихановскому за то, что он открыл глаза не только мне, но и людям нашей страны. За то, что он дал сил нам бороться. И большое спасибо Светлане Тихановской, которая борется дальше и не дает нам опустить руки. Спасибо. Дзякую вам, дзякую спадарства за гэтую размову ў нашай студыі. Александр Андрэеў, палітуцякач з Ворша, Ігар Лубан, ініцыятыва «Байпол», маімі і спадарства гасцьмі ў студыі. І яшчэ адна тэма. Напярэдадні з віцебскай калоніі «Відзьба» выпусцілі Тараса Аватарова, асуджанага ў 2016-м на 5 гадоў за незаконнае перамяшчэнне зброі і кантрабанду. Мужчыну затрымалі на Менскім вакзале ў 2015-м, нібыта з гранатай і выбуховым прыстасаваннем. Прапаганда яго падавала як баевіка правага сектару. Былы ж удзельнік АТА назваў сябе тады ваеннапалонным. Маці выказалася ў здагадцы, што гэта была сумесная аперацыя расійскіх і беларускіх спецслужбаў. Белсат паразмаўляў з Тарасам Аватаровым. Тарас, дзень добры. Скажыце, калі ласка, па-першае, віншуем вас з вызваленнем. Скажыце, калі ласка, як вашее здароўе? Ведаем, што галадоўку абвяшчалі. І скажыце, як сітуацыя з каронавірусам, это найперш. По-перше, дякую вам за ваше віншаванне. Я, до речі, хочу заявіць, што зараз по коронавірусу у калоніі яго няма. Я был адзін, хто забалеў коронавірусам у асенні перыяд. І гэта магчыма звязана з іспытаннямі вакцыны, якую праводзілі расійскія кампаніі ў Рэспублікі Беларусь. Я гэта, дарэчы, не ведаю, таму што тэсты яшчэ не зрабіў, але ўсе сімптомы, якія ў меня ёсць, азначаюць, што я ўжо амаль 10 дзён больны хворы на гэту захворванне. Тарас, скажыце, як успрымаюць інфармацыю пра тое, што робіцца зараз у Беларусі, тыя людзі, якія былі побач з табой
на території зняволення, так? Як здобували інформацію, про що говорили? Зараз у колонії ми не маємо об'єктивних сродків масової інформації, тому що зараз представлено тільки новості СТВ, максимум це «Росія-1», які, до речі, не з'являються об'єктивними істочниками інформації і з'являються державними СМІ. І якщо раніше хоча б НТВ було, зараз його нема. Ми отримуємо лише мізерні варіанти газет. Це «Новий час», це регіональні газети типу «Брестські новини», ті останні з регіонів, які, можливо, до речі, кілька слов пишуть про обставини на волі. Что казали твои сукамерники, як настрої там? Що кажуть про ситуацію в Білорусі, про протести? Протести в Білорусі треба не тільки повеличувати по масовості, але й по кількості. Їх треба вести протягло. Треба, щоб влада почула, що ми, білоруський народ, ми хочемо переміну. Вибачай, ти казав, що хочеш зробити кілька заявок після визволення одразу, коли ласка. Сегодня, 26 ноября 2020 года, после отсидки более 5 лет лишения свободы в Республике Беларусь за преступления, которые я якобы совершал, которые не являются преступлением по международному законодательству и законодательству Республики Украина. Я хочу заявить о том, что если власти Республики Беларусь, исполнительная власть будет предпринимать какие-то попытки в дальнейшем задерживать меня, удерживать незаконными методами, либо доставлять на территорию Республики Беларусь, к ним будут применять санкции согласно статье 136 Уголовного кодекса, 136 пункт 15 Уголовного кодекса Республики Беларусь. Это задержка репатриации военнопленных и других гражданских лиц властями. Вот. Санкции этой статьи от 7 до 20 лет. Следовательно, и также эти действия будут привязаны к статье 135 части 1 осуждение, пытки военнопленных и других гражданских лиц. 135 часть 2 осуждение на срок более 5 лет за преступления, которые не являются такими по международному законодательству. И 135 часть 3 пытки, связанные с целью доведения до убийства этих лиц, указанных лиц. А также 137 часть 1, часть 2. Это отдача преступного приказа. К примеру, пленных не брать, живых не оставлять, который озвучивал один гражданин в этой стране. Вот. А также выполнение этого приказа вышестоящими органами. Тарас, Олесь Юркович, вядомы беларускі краязнаўца. Магчыма, ты яго бачыў, магчыма, ён хацеў што-небудзь перадаць. Пра што размаўлялі, калі бачыў? Олеся Юрковича я бачыў, дарэчы, у 7 гадзін. Ён у добрым здраві, але я не меў часу з ім паразмаўляць, таму што мяне вельмі хутка вялі на шмон. Застаецца таямніцай наогул твоё затрыманне, твой прыезд у Мінск на вакзале. Тут калі пару словаў, ці сапраўды гэта было так, як писали СМИ? Я хочу просто сказать такую простую вещь, что давайте я не буду говорить за все СМИ, я просто скажу за одного журналиста, который был в свое время свидетелем обвинения по моему делу. Это Алексей Чуденцов, который сейчас, в принципе, по беспределу был осужден на 6,5 лет, 5,5 с учетом амнистии. Что если они до этого пользовались информацией от Губопика, полностью не проверяя свои источники, считая, что что Губопик говорит, что то это правда абсолютно.
вот, не проверяя, что на самом деле там произошло. И они не проверили свой источник, они взяли, вкинули в средства массовой информации именно пропаганду, которая была проплачена ГУБОПиком. Скажи, калі ласка, ты сказал, у тебя суд был просто на зоне, так? Что это за суд? Что тебе дали? До речі, гэта нельзя назваць судом, таму што гэта была расправа, крымінальная расправа, таму што на судебном заседании, когда я общался, давал ходатайство и заявление на белорусской мове о том, что мне потребен адвокат, які усе документы были у колонии, что это мой адвокат. И мне не дали не то, что завершить мое заявление, а начали физически применять меры физического воздействия прямо в зале суда. Причем применяли как частный истец в лице администрации, так и судья, так называемый судья, который проводил это судебное заседание. Выбачай, что тебе присудили? Мне присудили максимум 2 года превентивного надзору і профілактичного надзору, які безтермінові. Я фактично осуджений до домашньої хімії на 2 года. Тепер на волі. Як волю усприйняв? Я ще не ведаю, я бачу тільки візьбу. А сёння, спадарства, вельмі важны дзень у беларускай гісторыі, бо мы памятаем яе і таксама памятаем сваіх змагароў за незалежнасць. 100 гадоў таму паднялося гераічнае слуцкае паўстанне. Беларусы змагаліся супраць саветаў і сталі сапраўднымі героямі. Сёлета да слуцкіх змагароў далучыліся сотні тысяч новых лекараў, студэнтаў, выкладчыкаў, рабочых, спартоўцаў і музыкаў. Бо як і тады бароніцца нацыянальная незалежнасць і свабода. У гэты дзень герояў старшыня Рады Беларускай Народнай Рэспублікі Івонка Сурвіла звярнулася да нас, да беларусаў. Дарагія суродзічы беларусы, 100 гадоў таму, 60 гадоў пасля паўстання Кастуся Каліноўскага, беларускі народ зноў паўстаў, каб бараніць сваю зямлю ад навалы з усходу. Слуцкая бригада, 10 000 слуцчакоў пад сцягам Беларускай Народнай Рэспублікі пайшла ўміраць, каб жыла бацькаўшчына. 100 гадоў у вольным свеце беларусы адзначаюць іх гераічны чын і ганарацца імі. У гэтым годзе да слуцкіх герояў далучыліся сотні тысяч новых герояў, якія выступілі пад бел-чырвона-белымі сцягамі, каб вызваліць свой край ад хлусні, ад гвалту і ад прыгнёту чалавекам, які здрадзіў прысязе Канстытуцыі Беларусі і гандлюе беларускім народам як сваёю маёмасцю. Нашыя новыя героі, нашая моладзь, нашыя жанчыны, нашыя пенсіянеры і інваліды, лекары, якія стараюцца выратаваць народ ад страшнага каранавірусу, студэнты, спартоўцы, кожны беларус, у якога б'ецца беларускае сэрца, ніколі не забудзе, з якой ненавісцю б'юць, калечаць і забіваюць наш народ зверскія сілавікі. Не забудзе і будзе змагацца да перамогі. Увесь свет захапляецца годнасцю нашага народу, перажывае разам з ім яго бяду і гатовы яму памагчы. Беларусы замежжа падтрымоўваюць як могуць сваіх аднадумцаў на бацькаўшчыне. Няма той цывілізаванай краіны, якая сёння не спачувае нашаму народу. Дарагія суродзічы, з вялікай верай кажу вам, мы пераможам. Дзякуючы героям нашага 2020 году, нашых слуцчакоў 21 веку, Беларусь зойме сваё пачэснае месца ў сям'і вольных народаў свету. Яны вызваляць свой народ з-пад бота апошняга дыктатара Еўропы. Дык слава героям Беларусі! Наш народ ніколі не забудзе пра вашу адвагу і ваш гераізм.
Жыве Беларусь! Праца Беларускай Народнай Рэспублікі Рамана Скірмунта манаграфію напісаў гарадзенскі прафесар Алесь Смалянчук і атрымаў прэмію Францішка Багушевіча. А вось ад дзяржавы ён атрымаў затрыманне і штраф. Вядомы гісторык ужо цяпер пра слуцкі збройны чын. Перадумова паўстання, калі разважаць пра іх, то хіба адна з галоўных была ўсё ж такі прысутнасць беларускага нацыянальнага руху, вызвольнага руху, яго арганізацыі на Случчыне наогул на Беларусі ў гэты час. А ранейшае абвяшчэнне Беларускай Народнай Рэспублікі, тут можна казаць пра прысутнасць самой беларускай ідэі, як ідэі незалежнай беларускай дзяржавы. Гэта адно, другое, што вельмі важна, істотна, ішла ж такі фактычна 5-й год вайны ішоў, 6-й год вайны ішоў, савецка-польская вайна толькі што закончылася. Як гісторыкі, якія больш глыбока займаюцца праблемай, яны сцвярджаюць, што дэмаграфічныя страты Случчыны не былі занадта вялікімі. То есть былі людзі, якія гатовыя былі трымаць у руках зброю. Ну і, канешне, тое, што адбывалася на Случчыне, гэта ж час, калі быў падпісаны ўжо прэлімінарны мір. Фактычна была вызначана, што Беларусь будзе падзеленая, мяжа якраз праходзіла па Случчыне. А ўжо цяпер, спадарства, пераносімся ў Заслаўе, і там пры поўным парадзе з намі на сувязі вядомы гісторык Ігар Мельнікаў. Добры вечар. Прывітанне, са святам вас. Дзякую вас таксама са святам. Спадару Ігар, вы сёння таксама напісалі ў сябе на Фэйсбуку, што гэта тая дата, якой павінен ганарыцца кожны беларус і ведаць гісторыю тых падзей. Чаму і што павінны ведаць? Па-першае, тое, што мужна беларусы баранілі ў 1920 годзе гонар сваёй краіны і будучыню сваёй краіны, бо насамрэч, калі б не адбыўся гэты ўзброены супраціў, калі б не адбылася гэтыя баі, то я мяркую, што насамрэч магло быць так, што Расія цалкам бы пахлынула Беларусь. Мы 2 гады таму назад святкавалі стагоддзе Беларускай Народнай Рэспублікі і ўзгадывалі той момант, што у сакавіку 18 года у беларусаў у Менску не апынулася войска, таго войска, якое магло бы абараняць менавіта Беларускую Народную Рэспубліку. Так вось, праз 2 гады ў 20-м годзе якраз случакі мелі сваю брыгаду і, самае галоўнае, вялі баявыя дзеянні вельмі умела, прафесійна, па ўсіх законах, насамрэч, пазіцыйнай вайны і партызанскай вайны таксама, і, насамрэч, наносілі вялікія страты. Гэта ўсё варта ведаць, гэта ўсё варта разумець. І, канешне, калі б атрымалася захаваць гэтую незалежнасць, зусім іншая была б Беларусь, але калі б не было гэтага выступу, сёння магло бы быць і не быць Беларусь. Вось гэта вельмі важная падзея ў гісторыі змагання за нацыянальнае вызваленне, але чамусьці на дзяржаўным узроўні, асабліва цяпер, пры цяперашняй уладзе, гэтая падзея нібыта хаваецца, замоўчваецца. Чаму так адбываецца? З аднаго боку, пытанне і адказ вельмі просты, таму што гэта не савецкая старонка беларускай гісторыі. З другога боку, гэта не была, напрыклад, нейкая польская авантура ці замежная авантура. Гэта была сапраўды ідэя беларусаў абараніць гонар сваёй краіны, абараніць Беларускую Народную Рэспубліку, Случчыну, мову, культуру, традыцыі ад бальшавікоў і ад палякаў, якія падзялілі ўжо ў рызе на той момант якраз Беларусь. Разам з тым, канешне, гэта нацыянальная, гэта не бальшавіцкая ідэя, гэта менавіта нацыянальная Беларусь. Таму сённяшнія ўлады вельмі так, сёння ўвогуле, канешне, не звяртаюць на гэту ўвагу, а раней стараліся не заўважваць гэтую падзею. Хаця, насамрэч, варта было б і рабіць экскурсіі, і рабіць большыя такія выезды, бо гэта сапраўды нагода, каб ганарыцца беларускім узброеным рухам, гісторыяй вайсковай беларусаў, ды і ўвогуле гэта важны момант гісторыі 20-го стагоддзя. Вось старшыня Рады Беларускай Народнай Рэспублікі Івонка Сурвіла ў сённяшняй прамове сказала такую фразу: «У 2020-м да слуцкіх герояў далучыліся сотні тысяч новых пад бел-чырвона-белымі сцягамі». Як бы вы суаднеслі як гісторык падзеі слуцкага збройнага чыну і падзеі, якія мы ўсе назіраем сёння ў Беларусі?
Я лічу, што Беларусь павінна была прайсці вось гэты жудасны і цяжкі шлях, які мы ўсе назіраем на працягу 3 месяцаў. І відавочна, гэта наступствы таго, што беларускае грамадства, на вялікі жаль, не разлічылася са сваім савецкім мінулым. Памятаць БНР, памятаць лучакоў, не лічыць гэта нейкай там гульнёй патрыётаў, вось гэтага беларусам не хапала. І зараз беларусы праходзяць гэты жорсткі шлях, каб зразумець, што яны ўсё ж такі не савецкі народ, не жывуць яны ў Савецкім Саюзе, яны ў незалежнай краіне. Сімволіка іх бел-чырвона-белая, мундзір іх не з чырвонай зоркай, а вось з такой пагоняй з'явіўся 100 гадоў таму назад. Таму, канешне, сёння беларусы праходзяць цяжкі шлях, але гэты цяжкі шлях трэба было прайсці калісьці. Ну, вось зараз саспеў час сугучны вось менавіта тым, што адбывалася 100 гадоў таму назад. Спадару Ігар, навука, гісторыя, яна дастаткова аб'ектыўная, але падвяргаецца суб'ектыўнаму трактаванню. І вось сённяшняя дзяржава, дзяржаўная прапаганда гэта вельмі актыўна робіць. Наколькі гэтая гісторыя суб'ектыўная ў айчыннай школе, наколькі вучні сёння, моладзь ведаюць сваю нацыянальную гісторыю, бо на дзяржаўным тэлебачанні, калі паглядзець, то можна пачуць жахлівыя рэчы. Ну, мы бачым, перш за ўсё, маніпуляцыя гісторыі вось бел-чырвона-белага сцягу, але калі браць слуцкае паўстанне, то з аднаго боку улады вымушаны замоўчваць, бо сапраўды гэта, я казаў ужо я раней, гэта не была інтрыга там нейкая заходняя, гэта была ініцыятыва саміх беларусаў. З другога боку змагаліся нібы не за савецкую ідэю, не за бальшавікоў. Ну і вось лепей памаўчаць пра гэта, як они маўчаць, напрыклад, пра падзеі 39-го года, як они маўчаць пра падзеі 21-го года і падзел Беларусі. Вось зараз вельмі важна не маўчаць беларускім гісторыкам, не маўчаць музыкам, менавіта вось дзеячам культуры, якія якраз такі адкрываюць вочы сучасным беларусам, у тым ліку на сімволіку і у тым ліку на гісторыю. Расказваць, пісаць, артыкулаў не хапае, кніжак не хапае, коміксаў не хапае, вось экскурсій не хапае. В гэтым няма ніякай палітыкі, в гэтым ёсць проста павага да сваёй Беларусі, да нацыянальнай гісторыі. Ну і вось варта гэтым займацца, чым і я і займаюся. Спадару Ігар, але вы кажаце, не хапае там кніжак, коміксаў, але не хапае і гісторыкаў. З Нацыянальнай акадэміі навук звольнілі сёння, пра гэта стала вядома, 7 супрацоўнікаў Інстытуту гісторыі, а 5 сышлі самі на знак салідарнасці. Сярод іх доктар навук, кандыдаты навук. Вось гэта што? Вы кажаце, не хапае нам гэтай гісторыі, а дзяржава нішчыць навукоўцаў самых выбітных. Справа ў тым, што тыя, хто працаваў на сістэму, тыя, хто працаваў у гэтай сістэме, вымушаныя былі на нейкім сэнсе гуляць па тых правілах ці вось у рамках тых межаў, якія акрэслівала, на вялікі жаль, дзяржаўная прапаганда. А зараз я лічу, што яны больш свабодна змогуць займацца тымі тэмамі, якія раней прыходзілася ім абыходзіць. З другога боку, ну вось улада і сістэма кажа пра тое, што нам трэба вось наша гісторыя, патрыятычнае выхаванне ў савецкім кантэксце, а вось гэтая бел-чырвона-белая нацыянальная з пагоняй, ну яна такая не нашая. Ну, а насамрэч, вось зараз, мне здаецца, прыйдзе ўсведамленне і тым, хто звольніўся. І самае галоўнае, нават не адмыслоўцам, самае галоўнае вось грамадству, вось тым людзям, якіх мы зараз бачым на відэашэрагу, вось гэтым хлопцам, дзяўчатам, мужчынам, жанчынам, якія толькі ў жнівні 2020 года зразумелі, што такое Беларусь, што такое нацыянальная гісторыя, культура, традыцыі. І вельмі спадзяюся, што зразумеюць, што такое беларуская мова. Спадару Ігар, застаецца літаральна паўхвіліны ў нас. Як гісторык, скажыце, беларускія падзеі сёння – гэта бунт, рэвалюцыя з пазіцыі гісторыка ці нешта іншае? Што гэта? Гэта працяг вельмі доўгага працэсу фарміравання беларускай нацыі. Я лічу, што мы пройдзем гэты шлях і, зразумела, перамога будзе за намі, бо мяняецца свядомасць звычайнага беларуса. І беларус проста вось той жыхар, як гэта было ў 20-м годзе, тутэйшы ператвараўся ў беларуса, зараз таксама тутэйшы ператвараецца ў беларуса.
Беларуса з вялікай літары. Дзякую вам за гэтую размову. Ігар Мельнікаў, вядомы гісторык, у гістарычным парадзе адрапартоўваецца і ідзе нам ствараць сапраўдную гісторыю. Ігар Мельнікаў, з Заслаўя, а для гаспадарства працаваў у студыі Сергей Падсасодны. Напрыканцы выдання яшчэ адзін музычны падарунак. Гэтым разам прысвечаны беларускім паўстанцам. Словы да рэквіему напісаў Усевалад Сцебурака. Выкананне Зміцер Бартосік. Узгадваем разам нашых абаронцаў-герояў. Я ж дзякую за сёння. Да сустрэчы ў эфірах. Калі па нас заплачуць ліпы у прысадах і доўгі цень на нашу кладзецца шлях, тут хутка расплануюць плац парады на нашых неупакоеных касцях. Нас не пакрыюць нашымі сцягамі, нас адпяюць не нашы святары, і толькі поўня узыдзе над намі з-за вежы, што на замкавай гары. Хай цяпер не наша перамога, ды нельга укладацца на спачын. Мы да суда адпросімся у Бога, давесці да канца змагарны чын. Дарэмна Пётр вартуе браму рая, ніхто з нас не паверне галавы. Мы застаемся прывідамі ў краі, у добраахвотных вечных вартавых. Калі зноў падымуцца шыхтамі паны, мяшчане, шляхта, мужыкі, апошні застанецца бой за намі, як воля у айчыны навякі. Дарэмна Пётр вартуе браму рая, ніхто з нас не паверне галавы. Мы застаемся прывідамі ў краі, у добраахвотных вечных вартавых. Добраахвотных вечных вартавых.
Добрый вечер. Распачынаем навіны па-беларуску і без цэнзуры. З вами Ольга Старасціна і сёння ў аб'ектыве. Тихановская супраць силовиков. Начнутся расследования преступлений, которые были совершены сотрудниками правоохранительных органов, так называемых, на территории Беларуси. Александр Лукашенко у шпитале. По глазам вижу, новый у нас человек. Все в этих комбинезонах я уже по 10 раз со всеми поздоровался. Сёння 100-годдзе легендарнай падзеі ў гісторыі Беларусі. Бело-червоный стяг – это стяг нашей продков, нашей родимы. Это настоящий стяг. Абраны прэзідэнт Злучаных Штатаў Джо Байден запрасіў на сустрэчу Святлану Тихановскую. Неўзабаве беларуская лідарка сустрэнецца таксама з палітыкамі Вялікай Брытаніі ды Нарвегіі. Цяпер жа штаб Тихановскай падаў заяўку на расследаванне злачынстваў беларускіх сілавікоў паводле механізму універсальнай юрысдыкцыі. Але ці рэальна іх прыцягнуць да адказнасці з дапамогай міжнароднага права, разбіралася Дзіяна Радкевіч. Больш за 1000 заяваў аб збіцці сілавікамі падалі грамадзяне ў следчы камітэт Беларусі. Выніку няма. Цяпер беларускія арганізацыі выходзяць на міжнародны ўзровень, у тым ліку штаб Святланы Тихановскай, які падаў першую заяву ў Генпракуратуру Літвы. При преступлениях к человечеству обвиняемый подвергается ответственности, несмотря на его гражданство и несмотря на место происшествия. Да? Это, как это так называемая, универсальная уголовная ответственность. Геедрус Данилюс займаецца заявай на расследаванне збіцця сілавікамі прадпрымальніка Максима Хорошина. Литовское законодательство уже рассматривает процесс так называемой in absentia, или тогда, когда обвиняемый не участвует при процессе. Такія заявы штаб Тихановскай рыхтуе ў Польшчы, Нідерландах, Бельгіі ды Нямецчыне. Спадзяюцца на дасудовае расследаванне, якое перайшло б у суд і скончылася б абвінаваўчым выракам. У Вільні ўжо створаны каардынацыйны цэнтр універсальнай юрысдыкцыі. Начнутся расследования преступлений, которые были совершены сотрудниками правоохранительных органов, так называемых, на территории Беларуси. Начнем с пары случаев, будем расследовать пару случаев, потом будем расширять расследование. Раней Святлана Тихановская выступала за тое, каб прызнаць Губазік і АМАП тэрарыстычнымі арганізацыямі, а таксама абвяшчала Народны трыбунал. Пакуль што абодва крокі на сілавікоў не паўплывалі. На што разлічвае штаб Тихановскай, робячы ў рамках Народнага трыбуналу чарговую спробу прыцягнуць сілавікоў да адказнасці. Все люди, якія займаюцца катаваннямі, гвалтаваннямі, пабоямі грамадзян Беларусі, будуць высветленыя у перспектыве, змешчаныя у міжнародны розшук, это значыць з'явіцца ў спісах Інтэрпола. Яны павінны пра гэта ведаць. Аб'яднаная Еўропа таксама выказваецца супраць гвалту ў Беларусі. Новым крокам стала рэзалюцыя Еўрапарламенту, у якой у адным з пунктаў прапісаны заклік да ЕС падтрымаць міжнароднае расследаванне злачынстваў рэжыму Лукашэнкі супраць беларусаў. Пытанне наконт спынення гвалту, яно, мягка скажем, наіўнае. Таму што беларускія ўлады ніколі не рэагавалі на санкцыі. Тым больш беларускія ўлады не будуць рэагаваць на заклікі і рэзалюцыі. З'яўляецца інфармацыя пра ўсё больш фактаў гвалту з боку міліцыянтаў. Сёння аб'яднанне былых сілавікоў Байпол апублікавала відэа, на якім бачна, як збівалі затрыманых у аўтазаках. А за гэта ўлады іх узнагароджваюць. Ініцыятыва апублікавала і імёны сілавікоў, якіх 24 лістапада адзначылі падзякамі, медалямі і грашовымі прэміямі. Толькі ўзнагароджаныя сваімі дасягненнямі дзеляцца неахвотна, баяцца згубіць ананімнасць. Вы такие, блин, бандиты! Снимите маску, маску снимите! Маску снимите, и все! Дзіяна Радкевіч, Белсад. Забор!
Не забудзем. У Менску пачаўся разгляд крымінальнай справы за спробу аднавіць такі надпіс на месцы гібелі Александра Тарайкоўскага. Тым часам агучылі прысуд Іллю Лабацевічу, які бараніў ад амапаўцаў сваю маці. 1,5 года калоніі. Пад пераслед трапляюць нават выпадковыя сведкі, а таксама ўдзельнікі тэлеграм-чатаў. Падрабязней Юлія Лабанова. Больш за месяц да суда Максім Паўлюшчык правёў у зняволенні. Яго, як і Марыю Бабовіч, затрымалі паводле крымінальнага абвінавачання. Аднаўляў выраз «Не забудзем» на месцы народнага мемарыялу Александру Тарайкоўскаму ў Менску. Між тым сёння іх спадзяваліся пабачыць на волі. Замест першапачаткова заяўленых 7,5 тысячаў памер шкоды ацанілі ў 211 рублёў, што ўжо не падлягае пад крымінальнае злачынства. Суд жа адмовіўся змяніць меру стрымання. Я не считаю, что за надпись должны сажать людей, в принципе. Потому что то, что они написали на асфальте, это не считается нецензурной лексикой. Артыкулы, паводле якіх праходзяць абвінавачваныя, прадугледжваюць да 10 гадоў зняволення. Са словаў адваката Максіма Паўлюшчыка, пры аплаце матэрыяльнай шкоды максімальны тэрмін не мусіць перавышаць 5 гадоў. У Паўлюшчыка цяжарная жонка і хворыя бацькі. Он не хочет, чтобы родился ребенок, и он его не растил. Он хочет растить, он хочет любить, он хочет жить. На 4,2 гады калоніі асудзілі Ігора і Олега Букасаў. Гэта бацька і сын з Бабруйску. 10 жніўня яны сталі сведкамі, як працаўнікі ДАІ на просьбу жанчыны адмаўляліся адпусціць кіроўцу прыпаркаванага аўта. Вакол было шмат бабруйцаў. Пацікавіцца падышлі і яны. У выніку іх затрымалі. Мы живем в такой стране, что надо разрешение спрашивать, где ходить, где гулять. Если человек лежит, теперь надо его переступить и идти, не подходить. Если человек просит о помощи, тоже не надо подходить, потому что подойди, на 4 года пойдешь. Штрафам 270 рублёў за нібыта заклік да несанкцыянаванага мерапрыемства блакавання дарог. Пакаралі пінчанку Аксану Шыкелю. Падставою сталася гутарка ў тэлеграм-чаце «Пінск для жизни» пра памяць аб забітым Романе Бондаренку. Вся страна хотела почтить его память, в том числе хотел присоединиться Пинск, и обсуждали, как это можно сделать. И в группе я написала, что те, кто за рулем, могут остановиться, выдержать минуту молчания и в 12:01 посигналить. Тыдзень арышту такое пакаранне суддзя Першамайскага району Віцебску Вераніка Барысава вынесла Сафіі Цярэнцівай. Мікіта Разумаў атрымаў штраф 108 рублёў. У справе Наталі Перуновай паседжанне перанеслі. Усе яны ў аўторак выйшлі на марш у сваіх раёнах. 72 гадзіны до суда провялі ў изолятары. Не дали из вредности забрать личные вещи, которые положено забрать. Допустим, расческа, у меня пластмасса такая специальная, которую можно с собой взять. Влажные салфетки, таблетки не дали. Выскочили неизвестные люди из микроавтобусов, то есть не пристали, ничего не кричали, ни стой милиция, ничего, все начали убегать. Вот. И догнал сотрудник ОМОНа. Не толькі адміністратыўны, але і крымінальны пераслед супраць актыўных грамадзянаў улады пачалі ўжываць пасля прэзідэнцкіх выбараў. Цяпер за кратамі застаюцца 144 асобы, якіх праваабаронцы прызналі палітвязнямі. Юлія Лабанова, Белсат. Ад каронавіруса штодня паміраюць людзі ў Беларусі. Лукашенко падобна заўважыў праблему і з цудоўным, усмешлівым настроем наведаў 6-й сталічны шпіталь. Хворых на COVID-19 Лукашенко паляпаў па спіне, а дактарам нагадаў, што іх трэба трымаць пад кантролем. Што стаіць за гэтым візітам? Жаданне выправіць памылкі першай хвалі ці спроба задушыць пратэставыя настроі сярод медыкаў? Высвятляла Надзея Бельская. Здесь ты лечишь людей. Это красная зона, это наше отделение. То есть одевательный маск? Адмаўленне, гнеў, прыняцце, падобна, што ў дачыненні Александра Лукашэнкі з COVID-19 развіваюцца паводле класічнай схемы Кюблер-Росс. Адразу ён называў хваробу псіхозам, затым раіў лекавацца трактарам, гарэлкай або козачкамі. Нядаўна да гэтага спісу дадаўся сыр. Потым Лукашенка сам перахварэў і адпаведнае давялося прызнаць.
Цяпер каранавірус афіцыйная прычына закрытай мяжы з усімі суседзямі, акрамя Расіі, нядопуску адвакатаў да судовых паседжанняў. Выехаць за мяжу беларусы пакуль могуць, акрамя тых, хто пад следствам. Вярнуцца больш складана, асабліва тым, хто з'ехаў праз палітычны пераслед. Медычным работнікам Лукашенко раней наогул не раіў вяртацца на радзіму. Я же не знаю, скажите, но назад я вас не пушу. У Польшы больш за паўгода дзеяць закон, які палягчае працаўладкаванне для медыкаў з-за мяжы апроч еўразвязу. З 1 снежня беларусы змогуць працаваць паводле гуманітарных візаў. Молодцы у нас, конечно, надо их под контролем всегда держать, но молодцы. Не зря же поляки говорят, а врачей нет. У них же беда вообще. Мы ваших врачей заберем. Дакладная колькасць рэпрэсаваных медыкаў невядомая, але лік ідзе на дзясяткі. Сярод іх звольнены дырэктар рэспубліканскага навукова-практычнага цэнтру кардыялогія Александр Мрочак. Гучнаю стала справа анестэзіолага сталічнай бальніцы хуткай дапамогі Артёма Сарокіна, які распавёў журналістам, што ў крыві загінулага Рамана Бандарэнкі не было алкаголю. Надуманая крымінальная справа і увогуле, калі няма заўваг з боку родных, блізкіх памерлага хлопца Рамана Бандарэнкі, то навошта тады прыцягваць лекара да некай там адказнасці. Адкрыты ліст медыкаў супраць гвалту на сайце Фонду медычнай салідарнасці Беларусі сабраў больш за 4300 подпісаў. Кожны дзень да флэшмобу 0 прамілі на падтрыманне Сарокіна далучаюцца новыя людзі. Надзея Бельская, Белсат. 100 гадоў легендарнай падзеі ў гісторыі Беларусі – слуцкаму збройнаму чыну. Спробе са зброі ў руках бараніць незалежнасць Беларусі. Амаль месяц беларускі вайсковы аддзелы, сфармаваныя пераважна з сялянаў, змагаліся з загартаванай у баях чырвонай арміі. Пра гісторыю паўстання Ігар Станкевіч. 1920 год. Пасля дзвюх спусташальных войнаў, першай сусветнай ды польска-савецкай, якія цягнуліся амаль 6 гадоў, 21 кастрычніка ў Рызе Польшча ды Савецкая Расія падпісалі дамову. Пагадненне, між іншага, прадугледжвала падзел беларускіх земляў. Беларускую дэлегацыю на перамовы не запрасілі. Канешне, тое, што адбывалася на случаннях, гэта ж час, калі быў падпісаны ўжо прэлімінарны мір, фактычна была вызначана, што Беларусь будзе падзеленая, мяжа якраз праходзіла па случанні. Навіна выклікала хвалю абурэння. Ідэі Беларускай Народнай Рэспублікі аб незалежнасці ахапілі грамадства. На случанні, якая часова апынулася ў нейтральнай паласе, аднавіў дзейнасць Беларускі нацыянальны камітэт. Да аддзелаў самаабароны масава далучаліся сяляне. Пачалося ўзброенае паўстанне. Лепш казаць не паўстанне, а збройны чын – гэта ад 2 до 4 тысяч жаўнераў. В Слуцкай брыгадзе там 2 палкі былі. З іх хіба палова не мела збройнага. Першыя сутыкненні з добра ўзброенымі аддзеламі чырвонай арміі адбыліся ўжо 26-27 лістапада. І хаця беларускае войска цягам месяца зрабіла шэраг паспяховых атак, вызваліла некалькі вёсак і змусіла чырвоных адступаць, шансаў на перамогу амаль не было. Ужо напрыканцы снежня было вырашана спыніць ваенныя дзеянні. Больш за 1500 беларускіх жаўнераў і афіцэраў сышлі ў Польшчу. Тыя ж, хто засталіся, трапілі ў бальшавіцкія лагеры, дзе большасць з іх загінула. Праблема ў тым, што папросту ў савецкія часы савецкія гісторыкі, ідучы на паваду фактычна партыйных ідэолагаў, сцвярджалі, што паўстання наогул не было. Былі там, нехта выйшаў, там пайшоў у лес, але паўстання не было і змагання ніякага не было. Камуністычная прапаганда дала свой плён. Толькі палова апытаных нами пенчукоў здолела ўзгадаць, што такое слуцкі збройны чын. 100 лет назад в Слуцке было восстание против большевиков и коммунистической власти за независимость Беларуси. Слуцкое восстание Слуцкое? Не знаю, ничего не знаю. Я сам случайно, но я ничего не знаю об этом. Недзе ў лістападзе гэта паўстанне ўзнікло, але оно было задушено недзе в снежне. Слуцк я очень хорошо знаю город, но в истории что-то мы не проходили, я не помню. К сожалению, ничего не знаю. Знаю только о том, что будет столетие восстания и о том, что они сражались за Беларусь. Гераічную гісторыю слуцкага паўстання пачалі актыўна даследаваць толькі ў 90-е. У вёсках, дзе адбываліся галоўныя падзеі, Грозава, Семежава і Чырвоная Слабада усталявалі памятныя крыжы. Тады ж рэжысёр Валер Панамароў зняў мастацкі фільм паводле твораў і сцэнары Васіля Быкава «На чорных лядах». Слуцкія ваяры-паўстанцы
якія ўсталі пад сцяг Народнай Рэспублікі Беларусь, каб змагацца за волю. Пасля таго, як незалежнасць Беларусі растапталі кайзераўскія войскі, польскія легіёны Пілсудскага. Лёс, аднак, быў да іх неміласэрдны. Яны адступілі перад магутнай сілай чырвоных. Ігор Станкевич, Белсат. Праз стагоддзя пасля тых легендарных падзеяў ізноў назіраем нацыянальны ўздым і любоў да беларушчыны, мовы, герба і сапраўднага беларускага сцяга. Пра адраджэнне нацыянальнай сімволікі Юлія Цяльпук. Вот такие зернятки – это символ зерна. Как в нашей краине не было голода, вот я вышила. Беларускасць да косці гэта ёсць веды і ўжо праз іх шанаванне каранёў ды бясстрашнае змаганне за ідэнтычнасць. Ніна Багінская – прыклад грамадзянкі, якая выходзіць са сцягам на ўсе беларускія падзеі і на якую палюе міліцыя. Я кажу, хлопцы, акцыі няма, гэта сцяг наш нацыянальны. Потым какая акция? Я тут фактично одна пришла ушановать вот и присвятки, вот тут святого Михаила, и тут, и бачите, вот это фашистовская улада, думайте, кому служить, народу, ці фашистам. Са сцягам пад будынак КДБ, пад шэраг сілавікоў і часта адна ў суд за пікетаванне. Сёлета Ніна Багінская дачакалася, калі вакол яе на шматлюдных акцыях сотні тысячаў беларусаў з гістарычным сцягам у руках і супраць непрызнанага ў свеце легітымным кіраўніка краіны. Схаваная пасля рэферэндуму 1995 года сімволіка аздобіла пратэстную хвалю. Символ нашей веры, что все изменится. После 9 августа этого года это действительно стал флаг нашей страны. У больш шырокім разуменні Бело-червоный стяг – это стяг нашей продков, нашей родимы. Это настоящий стяг. Это наша историчная каштовность, я лечу, как минимум. Флаг – это защита, святая кровь Иешуа Мессии, Иисуса Христа. А белый – это святость. Поэтому наша сила в святости. Я знаю про него очень давно. Это флаг коллаборационистов, фашистский флаг. Гэтае меркаванне адпавядае пазіцыі дзяржавы. Я же не хожу под фашистскими червоно-белыми БЧБ флагами. И открыто говорю, что это фашистская символика. Зрабіць з пратэстоўцаў фашыстаў не так проста, бо б'юць, гвалцяць, катуюць і забіваюць людзей акурат абаронцы ўлады Лукашэнкі пад ягоным сцягам. БЧБ-сімволіка ў гісторыі Беларусі моцна звязаная са змаганнем за незалежнасць і за ідэнтычнасць. Але яно вялося за часамі Беларускай Народнай Рэспублікі і ў прыватнасці падчас слуцкага паўстання. З сённяшнім днём параўнаць нельга, кажа метадолог Уладзімір Мацкевіч. Сацыяльнай падтрымкі, узброенай сілы паўстанцы, конечно, не мелі. Гэта быў акт, скажем так, безвыходнасці. Змаганне за перамены, распачатае ў 2020 годзе, не мае агнястрэльнай зброі, ягоная зброя салідарнасць. І аб'яднаныя ёю людзі выходзяць насуперак масавым палітычным рэпрэсіям. Разам з імі і з гонарам за іх ідзе ў калоне Ніна Багінская, аўтарка лозунгу «Я гуляю» і адна з натхняльніц непаўторных жаночых маршаў. Кажа, праз сімволіку моладзь прыйдзе да беларускасці. Они принципова супраць Лукашэнкі. Они вот гэтыя лозунги «Лукашенко, вот азак», «Лукашенко, сыходь». Я не свядома, то есть гэта уже чалавечая, гістарычная, нацыянальная, этнічная супольнасць. Паводле ацэнак, якія для Белсату рабілі шэраг палітолагаў і дасведчаных палітыкаў, распачатае мірнае змаганне за дэмакратычную Беларусь вымагае часу і настойлівасці. Юлія Цяльпук, Белсат. Старшыня рады БНР Івонка Сурвіла з нагоды стагоддзя слуцкага збройнага чыну звярнулася да беларусаў. Яна ўпэўненая, што героі 2020 года вызваляць народ і Беларусь. У гэтым годзе да слуцкіх герояў далучыліся сотні тысяч новых герояў, якія выступілі пад чырвона-белымі сцягамі, каб вызваліць свой край ад хлусні, ад гвалту і ад прыгнёту, чалавекам, які здрадзіў прысязе Канстытуцыі Беларусі
і гандлюе беларускім народам як сваёю маёмасцю. Нашыя новыя героі, нашая моладзь, нашыя жанчыны, нашыя пенсіянеры і інваліды, лекары, якія стараюцца выратаваць народ ад страшнага каранавірусу, студэнты, спартоўцы, кожны беларус, у якога б'ецца беларускае сэрца, ніколі не забудзе, з якой ненавісцю б'юць, калечаць і забіваюць наш народ зверскія сілавікі. Не забудзе і будзе змагацца да перамогі. На гэтым заканчваецца выданне аб'ектыву. З вами была Вольга Старасціна. Зычу спадарству, каб пасля чорнай пятніцы прыйшлі светлыя выходныя. Бывайце шчаслівы, беражыце сябе і сваіх блізкіх.